У сюжэце беларускай тэлевізіі ўсіх дырэктараў буйных цукровых камбінатаў Беларусі, а таксама некалькіх іншых кампаній абвінавацілі ў карупцыі. Што не так? Ежегодно суммы взяток исчислялись сотнями тысяч долларов. Когда уход от посредников оборачивается новыми посредниками. Агульны месседж сюжэту такі. Дробны расійскі бізнесовец здаваў хабар усім 4 дырэктарам цукровых заводаў. Дырэктары адкрылі ў Беларусі фірму «Еўратарэкс», каб рабіць упакоўку для цукру. Фірма набывала дарагую сыравіну з расійскай фірмы «Полімер», упакоўвала ў яе беларускі цукар і прадавала, адпаведна, па даражэйшым кошце. Фірма атрымлівала адкат ад расійскіх партнераў. Абедзве фірмы не свяцілі свае даходы, а аддзялілі паміж сабой. Злачынную схему пакрываў былы намеснік кіраўніка «Губазік» Уладзімір Ціхіня. Прыбыткі цукровых кіраўнікоў складалі мільёны даляраў. Разберемся по пунктах, что не так с этой схемой. Первой пробой снять сливки с отрасли становится упаковка. По данным следствия, для этого в России создается фирма «Прокладка» для поставки сырья «Полимер». А в Беларуси завод-монополист по производству мешков для сахара «Евротарекс». Местный завод очень скоро начинает работать в ноль, а вся прибыль остается на счетах российского посредника, обналичивается и распределяется между подельниками. Еўратарэкс, які нібыта стварылі ў Беларусі адмыслова пад злачынную схему, з'явіўся 20 гадоў таму. Фірма робіць поліпрапіленавыя мяхі, мае 2 тэхналагічныя лініі. Магутнасці дазваляюць выпускаць да 22 мільёнаў адзінак прадукцыі на год. Дзяржаўнага капіталу Еўратарэкс не мае. Форма ўласнасці змяшаная з удзелам замежнага капіталу. Сярод кліентаў з дзясятак дзяржаўных і прыватных прадпрыемстваў Беларусі. Расійская фірма «Полімер», якую ў сюжэце БТ называюць «пракладкай», створаная ў Расіі Сергеем Кананенкам. Сфера дзейнасці ад хімічных рэактываў да рэклямы і фатаграфіі. Сума чыстага прыбытку за 2018 год – 92 тысячи долларов. Сахар отменного белорусского качества – товар ликвидный. На полках российских магазинов не задерживается, а потому нетрудовые доходы участников схемы были регулярными и внушительными. По оперативным данным, незаконный доход исчислялся миллионами долларов. За апошнія 3 гады экспорт беларускага цукру ў Расію знізіўся. Гэта звязана з лішкам цукру ў самой Расіі, дзе ён быў на траціну таннейшы. У 2018 годзе Беларусь адгрузіла ў Расію цукру агулам на 119 мільёнаў даляраў. Пры такой суме досыць цяжка незаўважна займець карупцыйны прыбытак на некалькі мільёнаў. Владимир Ціхіня сообщал участникам преступной группы сведения о проводимых другими правоохранительными органами в отношении них оперативно-розыскных мероприятиях. Давал советы по соблюдению мер конспирации, зачистки следов противоправной деятельности. Он гарантировал им прекращение проводимых органами внутренних дел проверочных мероприятий, за что систематически получал незаконное денежное вознаграждение. Фірму «Еўратарэкс» рэгулярна правяралі на год па 2 праверкі. Гэта было і Міністэрства па падатках і зборах, і Міністэрства працы і сацыяльнай абароны, і іншыя кантрольныя ведомствы. Добрыя сувязі мусіў мець былы намеснік кіраўніка «Губазік» Уладзімір Ціхіня. Первой пробой снять сливки с отрасли становится упаковка. По данным следствия, для этого в России создается фирма «Прокладка». У сюжэце БТ вся карупцыйная схема круціцца вакол упакоўкі для цукру, але напярэдадні выхаду фільму Александр Лукашенко агучвае зусім іншую. Что сделали эти дельцы? Они создали в Москве так называемую «Прокладку», торговый дом, поставили туда, я руководителей называю, одного-второго своих, с этих заводов. Допустим, в этом году по бросовым ценам продавали торговому дому в Москве белорусский сахар. Те, увеличив цену, продавали на рынке. Разницу взятками раздавали этим директорам заводов. Но что меня больше всего, когда мне доложили, давно на контроле этот вопрос спецслужбы вели. Я контролировал его, мне когда доложили, что по дешевке продавали торговому дому этот сахар, а часть этого сахара по какой-то там увеличенной цене возвращалась в Беларусь. У студзені-лістападзе мінулага году сярэдняя цана на цукар знізілася на 5% у параўнанні з 2018 годам. Але і прадаваць цукар у Расію сталі менш. Цана магла знізіцца таму, што цукар патаннеў у самой Расіі. Пакуль што сюжэт БТ і выказванні Александра Лукашэнкі пакідаюць у цукровай справе больш пытанняў, чым адказаў. Пра затрыманне дырэктараў стала вядома 2 тыдні таму. З таго часу праваахоўныя органы не каментуюць гэтую справу.